Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Свята братэрства. Сёння дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. З клопатам пра будучыню ў Новабелецкім раёне будуецца новая дзіцячая паліклініка. Вялікая праваслаўная святыня пояс Багародзіцы даставілі ў Гомель. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. 30 гадоў таму была падпісаная дамова аб стварэнні супольнасці, якая стала падмуркам для будаўніцтва саюзнай дзяржавы. У сваім віншаванні прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Аляксандр Лукашенка адзначыў, што гэты шлях заснаваны на гістарычнай агульнасці лёсаў і волі народаў. Кіраўнік дзяржавы падкрэсліў, ідучы па шляху цеснай інтэграцыі, мы можам эфектыўна адказваць на выклікі сучаснасці і павышаць дабрабыт грамадзян. У гонар свята сёння ў Гомелі прайшлі ўрачыстыя мерапрыемствы. Падрабязнасці далей у сюжэце. Агульная памяць і адзіная спадчына. Афіцыйныя святочныя мерапрыемствы, прысвечаныя дню яднання народаў Беларусі і Расіі, распачаліся з мітынга на плошчы Працы. Кіраўніцтва Гомельшчыны і прадстаўнікі дэлегацыі Бранскай вобласці разам усклалі кветкі да брацкай магілы савецкіх воінаў і падпольшчыкаў. Гістарычная памяць агульная, а гонар за гераічнае мінулае назаўжды непарыўна звязвае нашы народы. У грамадскім культурным цэнтры творчыя выставы і ўзоры прадукцыі прадпрыемствам Гомельшчыны. Расійскія партнёры і сябры ёсць амаль ва ўсіх працоўных калектываў, ад прамысловых і сельскагаспадарчых да творчых. Вы знаете, есть такой лагерь «Родник славянской дружбы». И через год мы едем, сначала мы едем на Брянскую сторону, а потом Брянск приезжает к нам. Вы знаете, эта дружба уже длится в течение 15 лет, и в этом году мы надеемся, что мы опять упадем на Брянщину. На протяжении 30 лет мы дружим с нашим братским народом. Вместе работаем в агропромышленном комплексе, где совместно делаем проекты определенные, друг друга передаем опыт по выращиванию зерновых культур, кормовых корнеплодов. Для Гомельскай вобласці Расія стратэгічны партнёр. Узаемадзеянне на рэгіянальным узроўні дынамічна і эфектыўнае. Гомельскім аблвыканкамам заключана 28 двухбаковых дакументаў аб супрацоўніцтве з расійскімі рэгіёнамі. В этом году мы отмечаем особую, знаковую дату – 30-летие договора об образовании сообщества Беларуси и России. Именно он стал тем фундаментом, на котором выросло прочное, жизнеспособное, проверенное временем и делами союзное государство. Сотрудничество Гомельской области с регионами России – это живая, динамичная система. Подписаны десятки соглашений, реализуются совместные проекты, проходят регулярные встречи, визиты, форумы. Беларусь і Расія – два народы, звязаныя агульнай гісторыяй, верай, культурай і адзіным разуменнем таго, што такое справядлівасць, подзвіг і ўзаемадапамога. Гэта магутны падмурак, які дазваляе пашыраць эканамічныя сувязь, умасоўваць гуманітарнае і культурнае супрацоўніцтва. Владислава Галабокіна, Валерый Хапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Прыклад добрасуседскіх адносінаў супрацоўніцтва Гомельшчыны з Бранскай вобласцю. Дэлегацыя гэтага расійскага рэгіёна сёння прыняла ўдзел у святочных мерапрыемствах у Гомелі. Старшыня аблвыканкама Іван Крупко сустрэўся з намеснікам губернатара Бранскай вобласці Віталіем Свінцовым. Абмяркоўваліся запланаваныя мерапрыемствы з удзелам афіцыйных дэлегацый двух рэгіёнаў. Пра ўзаемадзеянне ў сацыяльнай сферы ішла размова на сустрэчы з намеснікам старшыні Дмітрыем Алейнікавым. Час даказаў, партнёрства Гомельшчыны і Браншчыны – узор трывалых міжрэгіянальных сувязей і сяброўства. Взаимодействие между регионами, оно разноплановое. Это и экономика, и молодежная политика, это и социальное развитие. Даже муниципальные образования, которые находятся на границе, они также между собой взаимодействуют, постоянно общаются, участвуют в различных мероприятиях и считают себя как минимум братьями. На гэты год у планах шэраг буйных сумесных мерапрыемстваў. У нашым рэгіёне пройдуць бізнес-форум «Гомель-Бранск» і Гомельскі эканамічны форум. Бранчане будуць сустракаць гасцей на фестывале «Славянскае адзінства».
Падмурак моцнага саюза і стратэгія агульнай будучыні. Сёння Гомельская вобласць і рэгіёны Расіі дэманструюць прыклад глыбокай інтэграцыі, якая выходзіць далёка за рамкі простага суседства. Гэта магутны прамысловы тандэм, адзіная адукацыйная прастора і агульны культурны код. Узаемавыгаднае партнёрства прыносіць рэальныя дывідэнды эканоміцы і адкрывае новыя магчымасці для людзей. Аб гранях вялікага супрацоўніцтва ў нашым сюжэце. Векторы союзной политики застаются неизменными. Мир, згода и технологичный суверенитет. Российские регионы – основный экономичный партнер Гомельской области. На долю усходнего суседа припадает больше за 60% усіх замежных инвестиций нашего региона. Паўднёвы ўсход Беларуси поставляет черные металлы, удобрения и молочную продукцию, атрымліваючы наўзамен нафту и стратегичную сыровину. По итогам прошлого года мы достигли рекордных объемов экспорта в Российскую Федерацию и вплотную приблизились к $3 миллиардам США. Продукция практически 600 предприятий Гомельской области поставляется во все субъекты Российской Федерации. Также наши производители активно работают с федеральными торговыми сетями России. Активно развивается межрегиональное взаимодействие с Российской Федерацией. На сегодняшний день Гомельским облсполкомом заключено 28 соглашений о взаимодействии с регионами России. Две краіны паспяхова ствараюць адзіную навукова-адукацыйную прастору. Беларускія ВНУ традыцыйна запатрабаваныя ў расійскай моладзі. Так, у Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны на розных факультэтах навучаецца больш за 60 студэнтаў з Расіі. Моладзь выбірае наш рэгіён за высокую якасць адукацыі і агульныя культурна-маральныя каштоўнасці. Изначально я приезжала к своим родственникам. Очень много была наслышана, что белорусское образование очень качественное. Вот проучившись уже 1 год, я это поняла. Мне очень нравится город Гомель, тут очень чисто, красиво. Яшчэ адна кропка прыцягнення – сфера аздараўлення. Расійскія турысты даўно ацэнілі ўзровень сервісу і прыроднае багацце Гомельшчыны. За мінулы год у здраўніцах рэгіёна паправілі здароўе больш за 35 тысяч расіян. Якасная медыцына, гасціннасць і даступныя цэны робяць нашы санаторыі фаварытамі ў графіку адпачынкаў у жыхароў суседняй краіны. 6-й раз я здесь бываю. Мне очень нравится. И врачи, и в общем, и внимательные, ну и питание, и жилье. Я в 1-м корпусе проживаю все время. Ну и уже много сюда и своих привезла, очень много. Ну, как говорится, общаемся и едут тоже нравится. Духовное адзінства і агульны культурны код. Творчае ўзаемадзеянне паміж гарадамі і рэгіёнамі не спыняецца ні на дзень. Адзін з сімвалаў такой сатворчасці – міжнародны фестываль «Славянскія тэатральныя сустрэчы», які дзесяцігоддзі збірае лепшыя калектывы 2 краін у Гомелі. Мы откроем фестиваль 20 мая спектаклем Брянского ордена Трудового Красного Знамени драматического театра имени Константина Толстого. Будет показан спектакль по пьесе Островского «Лес». Также там будут тоже интересные театры из Кирова, Липецка, Гатчины. Ну и, безусловно, наши белорусские театры. За кожнай эканамічнай здзелкай або культурным праектам лёсу людзей сёння ў Гомельскай вобласці пражывае больш за 108 тысяч чалавек, якія лічаць сябе рускімі па нацыянальнасці. Аб непарыўнасці сувязяў кажа і статыстыка сямейных саюзаў. Амаль 70% шлюбаў з замежнікамі ў рэгіёне заключаюцца менавіта з грамадзянамі Расіі. Вікторія Шахварастава, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Дзень адзінства аб'яднаў жыхароў Гомельшчыны ў розных кутках рэгіёна. Каля сотні чалавек у Брагіне далучыліся да велапрабегу. Старт на галоўнай плошчы гарадскога пасёлка. Удзельнікаў акцыі пазнаць не складае цяжкасці. У руках беларускія і расійскія флагі. Тэматычнае свята правялі пасля працоўнага дня, тым не менш настрой выключна пазітыўны. Я поддерживаю здоровый образ жизни и решила присоединиться к этому мероприятию, так как не могла пройти мимо этого. Не могла пройти мимо и с удовольствием поучаствую в велопробеге сегодня. С Российской Федерацией что связывает? Может, тоже оттуда есть друзья, родственники? Мы просто их любим, мы братья. Сегодня в такой праздник, День единения народов Беларуси и России, мы организовали впервые в этом году велопробег, можно сказать, это открытие велопробега. Маршрут у нас будет небольшой, по городскому поселку. Проедем небольшой круг и вернемся сюда. Мы едины, поэтому все присоединились к нашему велопробегу.
Такога роду актыўнасці чарговая магчымасць пераасэнсаваць агульныя гістарычныя каштоўнасці, звярнуць увагу на агульнасць гісторыі і традыцый двух братэрскіх народаў. Стоматологія, МРТ і фізіятэрапія. У адным з самых маладых мікрараёнаў Гомеля, 96-м, будуюць сучасную дзіцячую паліклініку. Аб'ект разлічаны на абслугоўванне 24 тысяч маленькіх пацыентаў. Паліклініка шматпрофільная. Пад адным дахам тут будуць кабінеты ўрачоў, дыягнастычная лабараторыя, рэнтген-аддзяленне і іншыя. Будаўнікі ўжо выйшлі на 5 з 7 паверхаў. Работы ідуць унутры і звонку корпуса. На объекте работает порядка 100 человек. Ведутся работы как по сборному монолитному каркасу, так работы ведутся уже по работам внутренним. Это работы инженерии, устройства перегородок, коммуникаций. Порядка 10-15% рабочих живет в этом микрорайоне. Естественно, с душой относятся к работе. Пункт здароўя прадугледжвае 700 наведванняў за змену, а яшчэ дазволіць разгрузіць суседнія паліклінікі і наблізіць дапамогу да мясцовых пациентов. Столкнулись с сыном и пришлось УЗИ платно делать и ехать на Мазурово. Отправили к ортопеду, а вообще говорили хирург где-то на Быховской. В одной поликлинике комфортнее обслуживание. Новая лячэбніца стане клінічнай базай для Гомельскага медуніверсітэта і профільнага каледжа. Абслугоўванне тут будуць атрымліваць не толькі дзеці Новабелецкага мікрараёна Гомеля, але і бліжэйшых населеных пунктаў. У Свято-Петропавловскі кафедральны сабор Гомеля прыбыў каўчэг з часціцай пояса Прасвятой Багародзіцы і часцінкамі машчэй святых праведных Іаакіма і Ганны. Сустрэчу ўзначаліў архіепіскап гомельскі і жлобінскі Сцяфан. Пад званы святыню ўнеслі ў храм, дзе прайшлі малебныя спевы. Падрабязнасці далей у сюжэце. Паводле царкоўнага падання Прасвятая Багародзіца сама спляла пояс з вярблюджай шэрсці. Святыня беражліва захоўвалася і на працягу стагоддзяў заставалася прадметам глыбокай пашаны. Более 2000 лет Пресвятая Богородица носила этот пояс, да? И сегодня мы через века, через тысячелетия встречаемся с Божией Матерью. Главное, мы не превозносим сам пояс материально, но мы превозносим Божию Матерь. И молимся и просим, чтобы был мир на нашей земле, чтобы мы с любовью в сердцах встречали друг друга, улыбались, радовались той жизни, которую Господь нам дал по молитвах Пресвятой Богородицы. Асноўная частка пояса Прасвятой Багародзіцы захоўваецца ў манастыры на Святой гары Афон. Часціцы святыні знаходзяцца ў розных месцах і перавозяцца для пакланення. У Беларусь каўчэг прыехаў з Казанскага сабора Санкт-Петербурга ў рамках праекта «Духовная сувязь». Гомельчане сустрэлі святыню з любоўю ў сэрцы у дзень яднання двух народаў. День единения Беларуси и России. И очень как-то так вот приятно, что в этот день нам приехала Божья Матерь, чтобы спасала народы и России, и Беларуси. Потому что, чтобы мы жили в мире, в здравии и благополучии, и всем, конечно, добра. У Свято-Петропавловскім кафедральным саборы каўчэг будзе знаходзіцца да заканчэння вячэрняга богаслужэння 4 красавіка. Памаліцца ля святыні можна з 8:00 до 19:00 гадзін. Помощи Божьей Матери надо просить не только родным и близким, а всем людям, молящимся и скорбящих. Это такое счастье, вот преклониться к Божьей Матери. Мощам. Я считаю, что это самый наилучший праздник сегодня у нас. Эмоции очень хорошие у нас. Святыню ждали очень долго мы. И будем молиться, чтобы Матерь Божия нас хранила, и чтобы огонь нам сошел. Очень рада, что к нам в Гомель приехала такая святыня. О чем молитесь Пресвятой Богородице? Святая Богородица, спаси, помилуй нас. У дні знаходжання часціцы пояса Прасвятой Багародзіцы ў канферэнц-зале сабора адбудуцца асветніцкія сустрэчы. У праграме гутаркі і прагляд фільма Аркадзя Мамантава «Пояс Прасвятой Багародзіцы. Пасляслоўе». Алеся Петарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Яны праявілі волю да перамогі, каб трапіць на п'едэстал. У Гомелі ўшанавалі прызёрак чэмпіяната Еўропы па вольнай барацьбе сярод моладзі. На рахунку нашых спартсменак 2 ўзнагароды – золата і бронза. Для Святланы Каценка кантынентальнае спаборніцтва ў Сербіі – гісторыя пра пераадоленне. Дзяўчына неаднаразова праходзіла адборы, але ж запаветная пуцёўка ўсё не давалася. І вось доўгачаканыя старты і адразу добры вынік. У паядынку за бронзу Святлана Каценка
перамагла прадстаўніцу Турции. Поддержка тренеров – это, наверное, самое главное, и то, что меня, как-то сказать, давало мне уверенность, что я могу, падала, поднималась. Арына Демченко мае крыху больш вопыту, што дапамагло ёй стаць чэмпіёнкай у сваёй вагавой катэгорыі. Асаблівыя пачуцці ў Сербіі, адзначае спартсменка, выклікала нацыянальная сімволіка. Яна, нагадаем, пэўны час адсутнічала на міжнародных спаборніцтвах. Были, конечно, особые чувства. У нас давно не было ни гимна, ни флага. Мы ходили без формы, без какой-либо символики. И эти соревнования были остались очень яркие впечатления, воспоминания. У нас 6 раз играл гимн. Вот. Очень гордо и очень круто получилось все. Узнагароды не падстава расслабляцца. Дзяўчыны рыхтуюцца да новых выклікаў. Наперадзе спаборніцтвы ўжо сярод дарослых спартсменаў. Грацыя коней, майстэрства юных вершнікаў і атмасфера спартыўнага азарту. У Гомелі праходзяць Алімпійскія дні моладзі Беларусі па выездцы. У турніры ўдзельнічаюць юнакі і дзяўчаты 2009-10 гадоў нараджэння. Выступаюць 36 пар з 5 абласцей краіны. Спаборніцтвы ладзяцца на манежы абласнога цэнтра Алімпійскага рэзерву па прыкладных відах спорту. Скарочаны і прыбаўлены крок, рысь, галоп, піруэты. Члены журы ацэньваюць не толькі тэхнічную дакладнасць выканання элементаў праграмы, але і паразуменне паміж вершнікам і конем. Я занимаюсь уже почти 6 лет. Мне это очень нравится. Это общение с лошадьми, с животными. К ним надо всегда найти особый подход. У всех лошадей особенный характер. Я уже очень давно езжу на этом коне, 1,5 года. Его зовут Либерал. Вот, мы достаточно хорошо сейчас проехали. Он большой молодец, выложился очень хорошо, на все 100%. Я очень довольна им. Надеюсь, остальные дни сложатся так же хорошо, и у нас все получится. Арганізатары ўпэўнены, што Алімпійскія дні моладзі для юных талентаў коннага спорту стануць своеасаблівым плацдармам для будучых прэстыжных турніраў і перамог. Это однозначно площадка для старта и для серьезных соревнований. Ребята, которые проходят вначале 2 первые года обучения в группе НП, потом проходят также по классам спортивного совершенствования, высшего спортивного мастерства. Когда дети эти выступают на готовых лошадях, и скажем так, что 70% здесь зависит от лошади. У них на данный момент, потому что лошади готовые, большая часть лошадей возрастные, а у них уже 30% маленького усилия. У взрослых всадников наоборот. Получается 70% усилия всадника, 30% только усилия лошади. Турнір працягнецца да суботы. На манежы юныя коннікі будуць змагацца за прызавыя месцы ў асабістым першынстве і камандным заліку. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Житель Мозыря продал арендованные строительные инструменты. Один из индивидуальных предпринимателей в райцентре заключил договор проката электролобзика и шлифовальной машинки общей стоимостью 750 рублей. Подозреваемый, не имеющий официального места работы, изначально не намеревался возвращать арендованное имущество. В тот же день он продал инструмент третьим лицам, а вырученные средства потратил на личные нужды. Действия фигуранта квалифицированы как мошенничество в соответствии с действующим законодательством. Гомельчанин оплатил штрафы только после отключения интернета. Мужчина накопил задолженность почти в 1000 рублей, регулярно уклоняясь от оплаты проезда в общественном транспорте. Отдел принудительного исполнения ограничил его посещение игорных заведений и участие в азартных играх, отключил мобильную связь и доступ к интернету. Эти меры заставили должника погасить задолженность. В Мозырском районе горел гараж. Возгорание зарегистрировано в поселке Криничный. В результате повреждено имущество в гараже. Рассматриваем версию причины пожара, нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Перед использованием электроприборов изучите инструкцию по их эксплуатации. Не перегружайте электросеть и используйте только исправные электроприборы, а их ремонт доверяйте профессионалам. В случае пожара звоните по телефону 112. В Гомеле также зарегистрирован пожар. По улице Первая Светло горела хозяйственная постройка. В результате строение уничтожено полностью. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание.
пятницу возобновляется после международной паузы чемпионат Беларуси по футболу высшей лиги. Программу тура открывают «Арсенал» и «Нафтан». Команды нашей области свои поединки проведут на выезде 5 апреля. Гомель встретится с Минском, начало в 13:30. Мозырская «Славия» попробует разжиться первыми турнирными баллами в матче с Днепром. Стартовый свисток прозвучит в 17:30. Женская команда гандбольного клуба «Гомель» одержала выездную победу в первом матче полуфинальной серии с минским «СКА». Счет 31-25. Лучшими в составе нашей команды стали Савкина, Грибанова и Шаповалова. Следующий матч состоится в Гомеле 4 апреля. Начало в 15:00. В Чечерске подвели итоги областной спартакиады по дзюдо среди юношей и девушек 2010-2011 годов рождения. Победители определили в 16 возрастных категориях. В общекомандном зачете первое место занялась Дюшор Гомельского района. Серебро у представителей Гомсельмаша. Замкнула тройку призеров команда Чечерского района. Арина Соболенко вышла на 3-е место по длительности пребывания в статусе первой ракетки планеты. Речь о теннисистках, выступавших в 21 веке. Нынешняя неделя для белоруски 76-я подряд и 84-я в целом в ранге мирового лидера. Возглавляет список американка Серена Уильямс. Она была на вершине рейтинга женской теннисной ассоциации 186 недель подряд.